Міліцыя расследуе гібель адразу дзвюх асобаў у беларускай сталіцы. Пра гэта піша агенцтва «Мінск новости». У сацыяльных сетках з'явілася відэа цела жанчыны на праспекце Ракасоўскага. Сцвярджаецца, што загінулая выпала з вакна 7-га паверху. У міліцыі пацвердзілі факт гібелі 43-гадовай жыхаркі аднаго са шматпавярховікаў у Ленінскім раёне гораду, але не сталі пацвярджаць абставінаў здарэння. У той жа дзень з'явілася фота трупа на вуліцы Консаўшчына ў Фрунзенскім раёне. Там пры нявысветленых абставінах памёр 60-гадовы мужчына. Следчыя толькі адкінулі крымінальны характар смерці. Паводле абодвух выпадкаў вядзецца следства. Машины хуткай меддапамогі трапіла ў аварыю ў Менску на скрыжаванні праспекту Міру і вуліцы Алфёрова. Спецаўта сутыкнулася з легкавіком. Паводле ДАІ хуткая з уключаным маячком і гукавым сігналам ехала на чырвонае святло. Аднак ёй не саступілі дарогу. На шчасце, ў здарэнні ніхто не пацярпеў. Кіроўцы абышліся запаўненнем еўрапратаколу. Мінская міліцыя сцвярджае, што падлеткавая злачыннасць у сталіцы знізілася на 20%, у тым ліку ў сферы звароту наркотычных рэчываў. Снизилось количество преступлений, совершенных подростками, связанных с незаконным оборотом наркотиков, в том числе с целью сбыта. Результат профилактической упреждающей работы, он не является ежеминутным, ежесекундным. Масштабные глобальные меры, принятые нами еще в прошлом году, только сейчас начинают давать свои результаты. Пры гэтым на мінулым тыдні менскі адвакат Павел Іванюшаў апавядаў, што толькі за паўгода ў Беларусі паводле наркотычных артыкулаў асудзілі больш за 1000 чалавек. З іх 40 нават не дасягнулі 18-гадовага ўзросту. І колькасць няпоўнагадовых задзеяных у такіх справах паводле адваката толькі расце. Сотні літоўскіх кіроўцаў фураў захраслі на беларуска-літоўскай мяжы, сцвярджае Літоўская асацыяцыя аўтамабільных перавознікаў. Паводле арганізацыі велікагрузы, якія прыблізна 20 дзён чакалі ўезду ў Літву, цяпер вымушаныя шукаць альтэрнатыўныя маршруты. Аднак на апошніх двух пераходах і на латвійскай і на польскай мяжы ўтварыліся вялікія чэргі. А некаторыя аўтамабілі ўжо паспелі аформіцца ў беларускай мытні і таму не могуць скарыстацца іншымі пунктамі ўезду. У кіроўцаў ужо пачынаюцца праблемы з харчаваннем і адпачынкам. У звязку з гэтым асацыяцыя звярнулася да літоўскага ўраду з просьбаю тэрмінова сустрэцца. Тым часам віленскі аэрапорт зноў не працаваў праз паветраныя аб'екты, запушчаныя з тэрыторыі Беларусі. А 23 гадзіне мясцовага часу працу лётнішча аднавілі. Паводле медыяў закрыццё закранула 20 рэйсаў і больш за 2000 пасажыраў. У выніку 12 рэйсаў былі затрыманыя, а 4 адмененыя ўвогуле. За час вымушанага закрыцця аэрапорту авіякампаніі нясуць страты на сотні тысяч еўраў. Запускі кантрабандных метэазондаў Літва палічыла гібрыднай атакай з боку ўладаў Беларусі. І з 29 кастрычніка на месяц закрыла мяжу з нашаю краіною. Тым часам пра магчымае закрыццё мяжы з Беларусю загаварылі і ў Латвіі. А ў Польшчы пасля кансультацыю з Вільню пастанавілі адкласці адкрыццё двух пераходаў да сярэдзіны лістапада. Але ці пойдуць суседкі Беларусі на поўную салідарнасць з Літвой і поўную ізаляцыю нашай краіны? На гэтае пытанне Белсату адказаў палітолог Павел Усаў. Не думаю, што Варшава пойдзе на закрыццё апошніх пераходаў, апошняга перахода пасажырскага і грузавога, бо гэта велізарныя страты эканамічныя і для Польшчы, і для Еўропы, і нягледзячы на там і салідарнасць, і падтрымку для Літвы, такіх радыкальных крокаў не будзе, бо ўсё ж такі асноўны транзіт, асноўныя грузаперавозкі, яны ідуць праз Польшчу ў Еўропу. Адзін з найбуйнейшых малаказаводаў Беларусі, холдынг «Савушкін прадукт», атрымаў рэкордны прыбытак. За 9 месяцаў бягучага года прадпрыемства зарабіла амаль 420 мільёнаў рублёў, што на 65% больш як летась. Паводле аналітыкаў, поспех «Савушкінага прадукту» абумоўлены актыўным збытам прадукцыі на расійскі рынак. Гэта кампанія заняла другое месца паводле аб'ёмаў продажаў пасля PepsiCo і H&N, былога Данону. Холдынг «Савушкін прадукт», што займаецца вытворчасцю малочнай і мясной прадукцыі, належыць Александру Машэнскаму. У 2010 годзе бізнесовец быў даверанай асобай Лукашэнкі, пасля чаго паводле расследавання Белполу атрымаў шэраг прэферэнцыяў, дзякуючы якім зарабіў мільёны.
У горадні прыпынілі працу 4 крамаў. Гэта сталася вынікам правярання гандлёвых сетак, якое напярэдадні правяло Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Ведомства здзейсніла рэйд па крамах, што прадаюць тавары за нізкія цэны. Парушэнні знайшліся ў гандлёвым пункце на праспекце Янкі Купалы, а таксама ў крамах «Новы сезон» і «4 сезоны». Там быў недабор абавязковых прадуктаў і пра шэраг тавараў адсутнічала інфармацыя для пакупнікоў. У выніку крамы зачыніліся да 5 лістапада. Аналагічнае правяранне прайшло і ў Менскай вобласці. У Дружным Пухавіцкага раёну знайшліся пратэрмінаваныя прадукты ў 3 з 5 крамаў. У палацы ў Свяцку каля горадні падчас рэстаўрацыі зрабілі сенсацыйнае адкрыццё. На сценах пакою будынку выявілі унікальныя карціны, якім больш за 200 гадоў. Рэстаўрацыйныя працы ў Свяцкім палацы ідуць у 3 залах – пейзажнай, імператарскіх партрэтаў і на параднай лесвіцы. І ў кожным з гэтых памяшканняў знойдзеныя насценныя роспісы 18 стагоддзя, зробленыя тэмпернаю фарбаю па тынку. Працы добра захаваліся і іх плануюць аднавіць. Это исключительное качество, мастерство автора. Авторская живопись просто высочайшего европейского мирового уровня. Не для Гродненщины, а вообще для всей страны это очень значимое событие. Эти портреты не видели более 100 лет. Палац у Свяцку пабудавалі ў 18 стагоддзе. Ён належаў магнацкаму роду Валовічаў. Да 2005-га тут месціўся санаторый, а пасля будынак стаяў закінуты. Пазней яго выкупіў адзін з беларускіх банкаў і ў 2017-м пачаў аднаўляць палац у першапачатковым выглядзе. Попыт на беларускія санаторыі сярод расейцаў на навагоднія святы ў гэтым годзе вырас на 20-30%. Гэтак сцвярджае Асацыяцыя турыстычных аператараў Расіі. У некаторых беларускіх здраўніцах ужо выкупленыя больш за 90% месцаў. Да сярэдзіны лістапада топавыя санаторыі прададуць усе пуцёўкі на канец снежня і пачатак студзеня. Пры гэтым прадаваць туры ў Беларусь пачалі яшчэ ўлетку. Цэны на адпачынак навагоднія дні пачынаюцца ад 2000 за 2 асобы у санаторыях бюджэтнага сегменту, да 11 000 беларускіх рублёў у топавых. Сёлетняя міс Беларусь Алёна Кучарук збіраецца прэзентаваць нашу краіну на конкурсе «Міс Сусвет» у касцюме афіцыйнага герба. Пра рыхтаванне да шоу павяла дзяржаўная інфармацыйная кампанія «Белта». Апошні месяц беларуску вучылі акторскаму майстэрству, англійскай мове, макіяжу і, натуральна, дэфіле. У фінале конкурсу Кучарук выйдзе ў вячэрняй сукенцы, купальніку і нацыянальным касцюме. Для стварэння апошняга дызайнер Дмітрый Тітушкін выкарыстаў 30 000 каштоўных камянёў. Сукенка ў стылі афіцыйнай герба і сцяга, на думку мадэльера, цытата, дэманструе нашу нацыянальную самабытнасць. Цікавы факт. Касцюм выйшаў даволі цяжкі – 11 кілаграмаў, 6 з якіх важыць галоўны убор. Конкурс «Міс Сусвет» пройдзе ў сталіцы Таіланду Бангкоку 21 лістапада. Асалода ці шкода? Сёння ўначы пераважна ў заходняй Еўропе і Амерыцы адзначаюць Хэллоуін. А можаце сабе ўявіць вечарыну да гэтага свята ў Белым доме? А вось амерыканскім дзецям уяўляць не трэба. Іх запрасіў на такую прэзідэнт США Дональд Трамп. Давайце паглядзім на гэта ў нашай рубрыцы без каментара. Калі вам падабаецца наша праца, падтрымайце гэты выпуск падабайкай, рэпостам альбо падпіскай. Падсумаванне падзею тыдня глядзіце о 19 гадзіне ў вечаровым выданні аб'ектыву і студыі Белсат. Я на гэтым з вами развітваюся. Усяго вам добрага і да сустрэчы.